Больш за 56% спажыўцоў электрычнай і теплавой энергіі па інфармацыі прадпрыемстваў магілёў энерга атрымалі пашпарты падрыхтавацей да работы ў земны а ў сенне-зімовы перыяд целлым да пачатку ацяпляльнага сезону плануецца завяршыць замену 12 з паловы километраў цеплавых сетак часткова на сучасныя эпірубы ад камунальных арганізацый энергетыкі дадаткова прынялі на баланс 58маў цепласетак іх таксама рамантуюць вядзецца падрыхтоўка электратэхнічнага абсталявання па ацэнках энергетыкаў выканана парадку 70 процент усіх мерапрыемстваў по падрыхтоўцы да зімы на нагадваюць спецыялісты канчатковая мэта сіх работ па падрыхтоўцы да новага ацяпляльнага сезону, зниззіць страты па аказанні адпаведных паслуг. Гэта асабліва актуальна пры умове, што ў Барусі сёлета запланавана выйсці на 755%ны ўзровень аплаты насельніцтвам, выдаткаў на жыллёва-камуннаальныя паслугі, а да конца 2018 года на іх полное пакрыццё. Па субсідзіраваных тарыфах будуць аплочвацца ацяпленні і гарачае водазабеспячэнне. Бадай самы важкі артыкул расходу з пажыўцоў.